Анжеліка Мельнікова абжываецца ў Менску. На імя зніклай экс-спікеркі Координацыйнай рады набытыя 2 кватэры ў беларускай сталіцы. Лукашенко запрашае яшчэ больш расійскіх войскаў у Беларусь. І чым можа скончыцца ультыматум Дональда Трампа уладам Ірану. Панядзелак, 19 гадзіна паводле Менску. У эфіры Белсату «Аб'ектыў». У студыі Александр Баразенко. Вітаю, і мы пачынаем. Ад імя былой спікеркі Координацыйнай рады Анжелікі Мельнікавай, якая знікла з Польшы больш за год таму, былі падпісаныя некалькі угодаў з нерухомасцю ў Беларусі. Як высветлілі журналісты парталу «Зеркала», самая Мельнікава або нехта паводле ейнай давернасці набыў 2 кватэры ў Менску. У распаражэнні выдання трапілі афіцыйныя дакументы гэтых угодаў. Паводле «Зеркала» Мельнікава сталася уладальніцай аднапакаёвай кватэры на вуліцы Любімова ў верасні 2025 года. Цэны на аналагічныя кватэры ў гэтым раёне вагаюцца ад 208 до 240 тысяч рублёў. А сёлета ў студзені Мельнікава набыла яшчэ одну кватэру, гэтым разам на вуліцы Пятра Мсціслаўца ў жыллёвым комплексе «Маяк Менску». Кошт аналагічнага жылля складае каля 1 мільёна 100 тысяч рублёў. Былая спікерка Координацыйнай рады Анжеліка Мельнікава знікла ў сакавіку 2025 года, а разам з ёй з рахунку кіберпартызанаў зніклі 150 тысяч долараў, якія прызначаліся для Координацыйнай рады. Расследавальнікі выявілі кантакты паміж Мельнікавай і прадстаўнікамі беларускіх спецслужбаў. У сакавіку ў інтэрнэце з'явіўся фотаздымак, на якім нібыта Мельнікава займаецца ў адной з менскіх мацоўняў. Тады бацька Мельнікавай пацвердзіў журналістам, што яна, цытата, «даўненька ў Беларусі». Расія павінна мець ядро ўзброеных сілаў у Беларусі, а канфлікт у Іране Трампу час завяршыць. Лукашенко сустрэўся з генеральным сакратаром Арганізацыі дагавору аб калектыўнай бяспецы, прадстаўніком Кыргызстану Талатбекам Масадыкавым. Паводле сваёй звычкі закрануў тэмы, што не датычаць працы АДКБ. Ды нараздаваў парадаў. Між іншага ў справе Арменіі, якая ў сакавіку афіцыйна апавяла сакратарыят АДКБ, што не будзе плаціць складкі ў бюджэт арганізацыі. Падрабязней Антон Ірына Драфічук. Расія – гэта, цытата, «цэнтральнае звяно ў арганізацыі дагавору аб калектыўнай бяспецы». Так заявіў Лукашенко падчас сустрэчы з генеральным сакратаром АДКБ Талатбекам Масадыкавым. А Беларусь, маўляў, лакаматыў развіцця дачыненняў, ды фарпост на заходнім кірунку. И не дай бог какой-то конфликт в этом направлении, на этом направлении Россия всегда должна иметь здесь ядро вооруженных сил, которое подключится к действиям белорусской армии, чтобы защитить наше пространство. Пры гэтым Лукашенко заявіў, што магчыма ўсім удзельнікам АДКБ давядзецца ваяваць разам з вонкавым ворагам. Аднак, маўляў, у выпадку нейкага канфлікту на заходняй мяжы Кыргызстану, чый прадстаўнік Масадыкаў, дасылаць свае войскі не давядзецца. З рыторыкі Лукашэнкі апошніх тыдняў вынікае, што ён сапраўды сур'ёзна ўспрымае магчымасць вайны Расіі з Захадам, кажа палітычны аналітык Вадзім Мажэйка. І, конечно, тут не спадзяецца Лукашенко на дапамогу АДКБ, ён проста гэта кажа, і безадносна АДКБ нават гэта перш за ўсё праблемай для беларусаў, бо калі нешта такое здарыцца, а верагоднасць гэтага, на жаль, расце, гэта значыць, што палітыка Лукашэнкі завозіць Беларусь да вайны. Усё тое, што Лукашенко абяцаў, мірнае неба над галавой, усё гэта такая ж бурбалка, як і гарантыі бяспекі ад АДКБ. Пры гэтым Арменія, Беларусь, Казахстан, Кыргызстан, Расія і Таджыкістан стваралі АДКБ менавіта як вайскова-палітычны саюз. Мэтамі заяўлялі, між іншага, умацаванне міру, рэгіянальнай стабільнасці ды абарону тэрытарыяльнай цэласнасці дзяржаваў-удзельніц. У якасці паспяховага досведу супрацы Лукашенко нагадаў пра міратворчую аперацыю ў Казахстане. У студзені 2022 года праз сацыяльна-эканамічныя праблемы там пачаліся масавыя пратэсты, якія хутка набылі палітычны характар. Здушыць іх дапамаглі акурат сілы АДКБ, у тым ліку беларускі кантынгент. Тады адбылося канчатковае адхіленне ад улады былога кіраўніка дзяржавы Нурсултана Назарбаева, які захоўваў за сабой шэраг асноўных пасадаў у краіне.
Армянскія ж улады замарозілі ўдзел краіны ў АДКБ. Ереван абвінаваціў арганізацыю ў бяздзейнасці падчас карабахскага канфлікту з Азербайджанам. У 2022 АДКБ не надала вайсковай дапамогі Арменіі, спаслаўшыся на тое, што баявыя дзеянні вяліся па-за межамі краіны. Так, АДКБ можа дапамагаць падаўляць пратэсты, як гэта было ў Казахстане, але не з'яўляецца фактычнай альтэрнатывай НАТО. Все гэта выдатна цяпер разумеюць. І натуральна, што Арменія сабе фактычна не лічыць сябрам АДКБ. Так, Арменія зараз гандлюецца гэтым сяброўствам, каб атрымаць зніжкі ад Расіі за газ, але ні на што большае сяброўства ў АДКБ не варта. Цяпер Арменія пагражае выхадам из гэтай арганізацыі і з Еўразійскага эканамічнага саюзу. Если вы бы побывали там и поговорили и с премьер-министром, и с президентом, с секретарем Совета Безопасности Армении, узнали их позицию на будущее, было бы неплохо. 7 чэрвеня ў Арменіі маюць адбыцца парламенцкія выбары. Днямі ў Маскве пазіцыю Арменіі у прэм'ер-міністра краіны Нікола Пашыняна высвятляў і Пуцін. Ірына Дарафейчук, Белсат. Чарговае экстрэмісцкае фармаванне з'явілася ў Беларусі. Сёння сталася вядома пра тое, што такі статус атрымала адна з найстарэйшых праваабарончых арганізацый краіны – беларускі Хельсінскі камітэт. Адпаведную пастанову ухваліў камітэт дзяржбяспекі яшчэ 31 сакавіка. Паводле ведомстваў, дачыненне да БХК маюць Дмітрый Маркушэўскі і Павел Левінаў. Арганізацыя была зарэгістраваная яшчэ 1 лістапада 1995 года. У ліку яе заснавальнікаў былі гэткія вядомыя грамадскія, палітычныя і культурныя дзеячы, як Васіль Быкаў, Рыгор Барадулін, Святлана Алексеевич, Геннадзь Бураўкін, Юрый Хадыка і іншыя. У восень 2021 года Верховны суд пастанавіў беларускі Хельсінскі камітэт ліквідаваць. Аднак арганізацыя працягнула сваю дзейнасць ужо без дзяржаўнай рэгістрацыі. Інтэрнэт-махляры пачалі выкарыстоўваць новую схему, дзякуючы якой могуць атрымліваць доступ да акаунтаў дзяцей і падлеткаў у сацыяльных сетках і месенджерах, апавялі ў прэсавай службе міліцыі Берасцейскай вобласці. Зламыснікі называюцца адміністратарамі папулярных онлайн-гульняў і запрашаюць дзяцей на відэазванок, абяцаючы бонусы ды унікальныя гульнявыя прадметы. Падчас сазвону угаворваюць маладых ахвяраў уключыць на прыладах дэманстрацыю дысплея і гэтак атрымліваюць доступ да верыфікацыйных паведамленняў. Пра яшчэ адну схему махляроў апавядае тэлеграм-канал «Кіберпул». Ахвярам падману высылаюць фальшывыя, але вельмі падобныя да сапраўдных сканы банкаўскіх плацежных дакументаў. У квітанцыях, якія нібыта даказваюць пераводы на цытата «дэструктыўныя мэты», фігуруюць сапраўдныя асабовыя звесткі ахвяраў. Махляры прапануюць задэклараваць людзям свае грошы і перадаць іх кур'ерам, каб нібыта пазбегчы пераследу. Днямі такім чынам ашчаджэнняў пазбавіўся жыхар Гомля. Ягоныя $40 000 скіраваліся ў Маскву. Разам да здароўя, разам з навукаю. Гэткі лозунг сёлетняга сусветнага дня здароўя. Ён будзе азначацца заўтра, 7 красавіка, але ў Менску з гэтай нагоды ўжо адбылася прэс-канферэнцыя. На ёй прадстаўнікі сістэмы аховы здароўя падзяліліся вынікамі сваёй працы за год. Чым жа можа пахваліцца айчынная медыцына і пра якія праблемы чыноўнікі вырашылі прамаўчаць, распавядзе Аліна Скрабунова. Больш за 13 000 выпадкаў онкалагічнай паталогіі выявілі летась у Менску па выніках дыспансерызацыі. Пры гэтым звыш 95% дыягназаў удалося паставіць на ранняй стадыі. Абследаванне прайшлі 93% дарослых жыхароў сталіцы. То есть человека ничего не беспокоит, он абсолютно здоров, все у него было хорошо, но диагностика позволила выявить данное заболевание на ранней стадии, соответственно, вовремя и вовремя получить лечение. Фактически патология подтверждается у каждого 200-го обследованного. У красавіку ў Менску стартаваў яшчэ адзін маштабны праект у прафілактыцы. У тым ліку цукровага дыябету, сэрцава-судзінных і анкалагічных захворванняў, галоўных прычынаў лятальнасці і інваліднасці. В рамках данного проекта медицинскую помощь, консультации можно будет получить без записи, без талонов при прямом обращении к специалисту. В проекте примут участие люди разных возрастов, от школьников до лиц так называемого золотого возраста, что укрепляет связь поколений.
Сярод іншага, удзельнікі прамеркаванай да Сусветнага дня здароўя прэс-канферэнцыі нагадалі, што здароўе толькі на 15% залежыць ад медыцыны, а яшчэ на 15% ад стану наваколля і умоваў працы, на 20% ад спадчыннасці і на 50% ад ладу жыцця чалавека. И в завершении мне хотелось бы также завершить цитатой президента, который говорит о том, что здоровье нации – это забота не только медицины, но и каждого из нас. Праблемаў у айчыннай медыцыне на прэсавай канферэнцыі чыноўнікі не згадалі. Галоўнае з іх недахоп кадраў, што надоечы прызнаў і Лукашенко падчас адкрыцця новай паліклінікі ў Менску. Говорят, что у нас не хватает в здравоохранении людей. Говорят, там еще где-то не хватает. Я это мимо ушей пропускаю. Всегда чего-то нам не хватало. Прежде всего денег, Владимир Евгеньевич, потом людей и прочее. Надо выстроить так систему, чтобы те люди, которые есть, могли работать, зарабатывать и обслуживать население. Намеснік прадстаўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету ў сацыяльнай палітыцы Станіслав Салавей кажа пра неабходнасць перагляду працоўных абавязанняў. Не хапае медиков, их не хапае ва ўсей Европе, у частном свете. Это, на жаль, рэчаіснасць, і таму трэба аптымізавацца. Трэба не рабіць тое, што просто ў пустую марную час і ідзе только для прыгожай карцінкі, для глупага отчёт наверх, а трэба рабіць тое, што мае карысць для пацыентаў з тымі рэсурсамі, якія мы зараз маем. Паводле Станіслава Салаўя, для пачатку ў Беларусі неабходна скасаваць хаджэнне лекараў па дамах, бо гэта забірае час і не дазваляе надаць паўнавартаснай дапамогі пацыентам. А таксама скасаваць прынцып прымаць усіх пацыентаў да апошняга, бо пры наплыве пацыентаў на кожнага выходзіць умоўна па 5 хвілінаў, хаця павінна быць ад 15 до 20 хвілінаў за звычайны прыём. Не ў медыках праблема, і не ў пацыентах праблема. Праблема той сістэмы, якая існуе, і якая неудобна ні медыкам, і не пацыентам, і неякасна. Яна працуе. Медыкі стараюцца. Але можа працаваць у 100 разоў лепш. Але першыя змены яны могуць казацца вельмі непрыемнымі. Але толькі казацца. То есть гэта, у медыцыне няма нічога прыемнага. Лекі, на жаль, неўкусныя, але яны дапамагаюць. На цяперашні момант у рэспубліканскай базе вакансіяў размешчаная каля 3000 прапановаў для лекараў. Каб даць рады з недахопам спецыялістаў, дзяржава прапануе медыкам працаваць на 2 стаўкі. Пры гэтым у медычных ВНУ істотна скарачаецца колькасць платных месцаў і павялічваецца колькасць месцаў для бюджэтнікаў і матавікоў з абавязаннем адпрацаваць паводле размеркавання. Аліна Скрабунова, Белсат. Экіпаж місіі «Артэміс-2» упершыню пабачыў адваротны бок месяцу. Астранаўты зрабілі фотаздымак, на якім відаць усходняе мора. Масіўны кратар размешчаны ўздоўж правага краю спадарожніка Зямлі. Пакуль літаральна ўвесь свет сочыць за місіяй НАСА, другім палётам чалавецтва да месяца, мы згадваем чалавека, без якога цяжка ўявіць і гэты, і першы палёт амерыканскіх астранаўтаў да спадарожніка Зямлі. Нашаму знакамітаму земляку Барысу Кіту сёння споўнілася б 116 гадоў. Народжаны ў сям'і, што паходзіць з вёскі Агароднікі на Наваграчыне, Барыс Кіт набыў сусветную славу як канструктар амерыканскай ракетнай тэхнікі, а таксама даследнік якасцяў вадкага вадароду, як будучага касмічнага паліва, на якім чалавецтва затым і даляцела ўпершыню да месяца. Акрамя бліскучай навуковай дзейнасці, Барыс Кіт, які заўжды ганарыўся сваім паходжаннем, быў актыўным дзеячам беларускай дыяспары. Дажыў да 107 гадоў, быў пахаваны ў нямецкім горадзе Вісбадене. Канфлікт паміж ЗША і Іранам зацягваецца. Ісламская рэспубліка не ідзе на саступкі, нягледзячы на ультыматум Дональда Трампа. Тым часам, паводле The Economist, Іран пачаў зарабляць на нафце нават больш, чым да пачатку трампаўскай аперацыі. Пры гэтым адмыслоўцы папярэджваюць, усяму свету можа пагражаць моцны рост коштаў на харчаванне, калі канфлікт не спыніцца ў бліжэйшы час. Працягне тэму Антон Бяздольны. Адразу некалькі сусветных медыяў са спасылкай на крыніцы паведамілі пра перамовы паміж ЗША і Іранам, што пачаліся ў панядзелак. Паводле інфармацыі выдання Axios, бакі абмяркоўваюць 45-дзённае спыненне агню, што мае прывесці да завяршэння канфлікту. Інфармацыя пра перамоўны працэс з'явілася пасля нядзельнага допісу Трампа, у якім той з нецэнзурнымі выразамі абрынуўся на іранскае кіраўніцтва.
Аўторак стане днём электрастанцыяў і днём мастоў. Усё разам у Іране. Такога яшчэ не было. Адкрыйце гэтую чортаву пратоку, вар'яты. Інакш будзеце жыць у пекле. Проста паглядзіце. Хвала Аллаху. Крыніцы Axios сцвярджаюць, што ў Ізраілю і ЗША ёсць план масаваных удараў па энергетычных аб'ектах у Іране. Яго зрэалізуюць, калі не ўдасца дасягнуць перамір'я ў найбліжэйшыя 48 гадзінаў. Трамп ужо прадоўжыў тэрмін свайго ультыматуму да 20-й гадзіны аўторка паводле цэнтральнага амерыканскага часу. Reuters паведамляе пра план урэгулявання, які прапанаваў Пакістан. Тым часам на навіну адрэагавалі нафтавыя рынкі. Кошт нафты знізіўся да $107 за барэль пасля ранішняга росту на фоне допісу Трампа. Краіны-чальцы ОПЕК+ узялі на сябе абавязанне павысіць здабычу нафты ў траўні на 200 000 барэляў на сотні. Гэта павінна стрымаць далейшае яе падаражанне і паўплываць на інфляцыю, што пачала разганяцца ў краінах Еўропы і Амерыкі. Бизнес за последние годы показал чудовищную совершенно приспосабливаемость к любым кризисам. Будь то кризис вокруг войны в Украине, будь то коронавирус или все что угодно. На мінулым тыдні ААН у сваёй справаздачы паведаміла пра рост цэнаў на прадукты, справакаваны канфліктам на Блізкім Усходзе. Адтуль экспартуецца каля 5-й часткі сусветных аб'ёмаў прыроднага газу, з якога вырабляюць у тым ліку гнаенні. Калі экспарт не адновіцца, гэта ударыць по выдатках фермеров и ценах на будущие урожаи. Скорее всего, мы будем видеть и всплеск цен, и какие-то дополнительные проблемы, но в целом бизнес достаточно быстро меняет и пути поставок, и способы решения проблем, и поэтому я не вижу никаких серьезных кризисов в перспективе. У той же час цены на паліва выраслі і ў Беларусі. Агулам за апошнія 2 тыдні бензін падаражэў на 7 копеек. Белнафтахім патлумачыў такую пастанову сітуацыі ў персідскай затоцы. Прытым нафту наша краіна купляе ў Расіі па фіксаваных коштах, вызначаных да канца гэтага года. Антон Бяздольны, Белсат. У ноч на панядзелак Расія нанесла удар беспілотнікамі па ўкраінскай Адэсе, у выніку чаго загінулі 30гадовая маці і ейная 2гадовая дачка, таксама яшчэ адна жанчына. Як паведаміў у тэлеграме губернатар Адэскай вобласці Олег Кіпер, пад атаку трапілі жылыя дамы, дзіцячыя садкі і аб'екты энергетычнай інфраструктуры. На кадрах відаць, як ратавальнікі і пажарныя расчышаюць завалы ў адным з месцаў удару ў жылым доме, дзе была цалкам разбураная цэнтральная частка будынку. Паводле звестак энергетычнай кампаніі ДТЭК, праз значныя пашкоджанні каля 17 000 хатніх гаспадарак у некалькіх раёнах Адэсы засталіся без электрычнасці, і аднаўленчыя працы зоймуць пэўны час. У Расіі пры гэтым палыхаў чарговы нафтавы гігант. У Новарасійску дроны атакавалі нафтаналіўны тэрмінал Шэсхарыс, найбуйнейшае такое прадпрыемства на поўдні Расіі. Спрабуючы збіць дроны, расійскія ракеты СПА патрапілі ў жылыя дамы, паведамляюць відавочцы. Напярэдадні ў Беларусі прайшлі першыя сёлетнія навальніцы, якія да таго ж адзначыліся моцным ветрам. Між тым сіноптыкі папярэджваюць, расслабляцца, прынамсі, заўчасна. У госці да нас ужо грукаецца цыклон Рапунцэль. Ледзяны вецер з Балтыкі будзе шалець у Беларусі заўтра, а таксама ў сераду і чацвер месцамі з парывамі да 16-20 метраў на секунду. Таксама чакаюцца ападкі, дождж і нават мокры снег. Удзень у паўднёвых раёнах магчымыя навальніцы. Дзённая тэмпература апусціцца нават да 2 градусаў цяпла на поўначы краіны, а начныя замаразкі пакрыюць дарогі галалёдзіцай. На гэтым завяршаем сённяшняе выданне аб'ектыву. Больш навінаў у нашых сацыяльных сетках і на старонцы belsat.eu. Інфармацыйны вечар працягнем студыя Белсат, якую мы правядзём разам з Алесем Залеўскім. Алесь, табе слова. Так, вітаю, шановное господарство. У Беларусі можа з'явіцца расійскае вайсковае ядро. Лукашенко ўжо адкрыта кажа пра ключавую ролю Расіі ў абарончай палітыцы Беларусі. Тут жа абмяркуем апошнія звесткі пра Анжаліку Мельнікаву і паведамленні заходніх медыяў пра стварэнне Расіі баз для кіравання дронамі ў Беларусі. А другой тэмай возьмем пытанне, ці могуць улады ў адказ на блакаванне сваіх каналаў закрыць YouTube у Беларусі. Хто ад гэтага страціць больш? Прапаганда ці незалежныя медыі? Абмяркуем у студыі Белсат з топавымі экспертамі ў рэгіёне. Далучайцеся.
Сёння у нас два Алеся, Алесь Залеўскі, Алесь Баразенко. Вітаем вас, шановне господарство. Гэта жывы эфір Белсату у нашай студыі, дзе мы абмяркоўваем самыя цікавыя і важныя тэмы гэтага дня. І, канешне, усіх узбудзіла інфармацыя дадатковая, працяг, так бы мовіць, гэтага серыялу пра лёс Анжалікі Мельнікавай, новая інфармацыя пра набыццё ёю ці на яе імя нерухомасці ў беларускай сталіцы. Таму сёння мы прапануем нашым гледачам такое пытанне. Усё ж такі ў гэтай сітуацыі для вас Анжаліка Мельнікава ахвяра ці агентка беларускіх спецслужбаў? Прапануем 4 варыянты, непасрэдна ахвяра, непасрэдна агентка спецслужбаў, а таксама варыянт для тых, хто яшчэ не змог разабрацца ў сітуацыі, і для тых, хто лічыць, што гэтая сітуацыя ўжо не цікавая, што ўсё, у прынцыпе, зразумела. Ну, у сітуацыі мы яшчэ не разабраліся, мы маю на ўвазе журналісты, але працягваем гэта рабіць. У тым ліку сёння таксама абмяркуем гэту тэму з экспертам. Ужо вельмі хутка, праз літаральна некалькі хвілінаў, Лукашенко фактычна прапануе замацаваць расійскае вайсковае ядро, прабачце, у Беларусі, як аснову абароны на заходнім кірунку АДКБ. Пра гэта кіраўнік краіны заявіў сёння старшыні вайсковай арганізацыі, у якую ўваходзяць амаль усе краіны СНД. На гэтым фоне ў ЗША гучаць ідэі перазбірання ўсёй сістэмы міжнароднай бяспекі. Былы спецпрадстаўнік Трампа ва ўкраіне генерал Кіт Келах прапануе альтэрнатыву НАТО з больш актыўным удзелам Польшы і Украіны. Ці значыць гэта, што рэгіён рыхтуюць да новай архітэктуры бяспекі? І дзе ў ёй месца Беларусі? Расія павінна мець у Беларусі ядро ўзброеных сілаў. Такую мадэль АДКБ агучыў Александр Лукашенко. Паводле яго менавіта Беларусь галоўны плацдарм на заходнім кірунку, а расійскія войскі мусяць падключацца у выпадку канфлікту. Фактычна гаворка пра сталую вайсковую прысутнасць Расіі, яшчэ больш глыбокую інтэрпрэтацыю камандавання. Пры гэтым Лукашенко адкрыта называе Расію, цытата, цэнтральным звяном АДКБ, нягледзячы на тое, што яе армія ўжо 3-й год вядзе вайну ва ўкраіне і нясе сур'ёзныя страты. Сам блок таксама перажывае крызіс. Арменія замарозіла ўдзел і абвінавачвае саюзнікаў у бяздзеянні. На гэтым фоне ў ЗША гучаць альтэрнатыўныя ідэі. Як я ўжо казаў, генерал Кіт Келах прапануе перагледзець ролю НАТО і стварыць новыя саюзы з больш актыўнай ролю Украіны і Польшы. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінету ў справах абароны і нацыянальнай бяспекі, з намі знаходзіцца на відэасувязі. Вечар добры вам, спадар Вадзім. Добрый вечер. Так, ну пачнем ад этого АДКБ. Што гэта сёння такое было? Лукашенко кажа пра ядро расійскіх войскаў у Беларусі. Пра што гэта гаворка? Это пра пастаянную базу, сумесную групоўку ці ўжо фактычна проста адзінае камандаванне? Як вы гэта ўспрынялі? Фактычна гэта працяг вайскова-палітычнай інтэграцыі Беларусі. Мы ведаем, што падпісаны цэлы шэраг бяспекавых пагадненняў як в рамках саюзнай дзяржавы, так і в рамках УДКБ. На жаль, Беларусі ў гэтых всех сцэнарыях адводзіцца ролю аператыўнага плацдарма, і пры крызісе, хутчэй за ўсё, Беларусь страціць сваю самастойнасць як вайсковым, так, магчыма, і в палітычным плане. То бок пры крызісе, пра які крызіс вы цяпер гаворыце? Крызісе, который хто створыць, што за крызіс? Фактычна это пачатак баявых дзеянняў ці гібридных атак супраць нашых краін-суседзяў. Ну, гібридныя атакі мы і так назіраем на працягу апошніх некалькіх год. Баявыя дзеянні в 22-м годзе актывізавалі фронт, фактычна беларуска-украінскі фронт. Гэта была актыўная частка фронта, яна зараз замарожана. Пры дапамозе Расійскай Федэрацыі ці па загаду Расійскай Федэрацыі гэтая частка фронта зноў можа стаць актыўнай. Больш таго, зараз в бяспекавых колах актыўна абмяркоўваецца магчымасць уварвання ці то на краіны Балтыі, ці то ў бок Польшы. Фактычна Беларусь гэта такі вельмі зручны плацдарм для агрэсіўных планаў Расійскай Федэрацыі, таму што она дазваляе праецыраваць сілу на 3 накірункі: на поўнач, поўдзень і на захад. Спадар Вадзім, то бок гаворка зараз ідзе не пра нейкі ўзровень, новы ўзровень канфлікту ва ўкраіне, а менавіта пра напад на іншыя краіны, ужо ў гэтым выпадку на краіны еўразвязу, які таксама магчымы. Цэлы шэраг фактараў
показывая на то, что мы наближаемся до великого регионального конфликту. Мы бачим, что послідовно умасовується інфраструктура не тільки в Білорусі, але, наприклад, уздовж країни межі з Фінляндією, уздовж межі з Естонією, Латвією. На території Білорусі створюються нові бази. Амаль щомісячно йдуть розмови, ці новини про заведення орешника, ядерной компоненты, ракет и новых систем супрацьповітряної оборони. Я нагадаю, что у нас уже десятки год функционуют два специальных войсковых объекта. Это радиолокаційна станция Вилейцы и станция раннего попереджения про ракетную атаку под Ганцевичами. Здається, на Волгу называется. Так ось, говорка йде про то, что на территории Беларуси будут размещаться базы российские, базы, відомо, що бази мають інший юридичний статус, і це дозволить Російській Федерації на постійній основі розмістити груповку в 1000 людей. Коли ми пригадаємо події 2014 року, менавіта база в Севастополі допомогла Російській Федерації почати анексію території України. 1000 людей. Это вот вы теперь конкретно кажете про некий инсайт, так, про то, что такая база мае паўстаць расійская у Беларусі. При гэтым, ці гэта не тое ж самае, пра што піша сёння Forbes. Forbes сёння піша пра тое, што Расія стварае ў Беларусі базы беспілотнікаў далёкага радыусу дзеяння, прынамсі 4. І раней ужо пра гэта паведамляла Reuters агенцтва, што Расія плануе пабудаваць такія наземныя пункты кіравання беспілотнымі апаратамі. Гэта тое, пра што вось кажуць на Захадзе, ці гэта іншая гісторыя, ці штосьці вам вядома канкрэтна пра гэтыя базы з дронамі? Ну, мы ведаем, что будуецца вялікі завод по вытворчасці дронаў. По папярэдняй інфармацыі даводзілось, что іх выпуск будзе каля 100 000 экземпляраў на год. Відавочна, что для беларускай арміі такая колькасць дронаў яна просто не патрэбна. Да эканамічна мы гэта самі не выцягнем. Гэта новая вытворчасць ствараецца в інтарэсах Расійскай Федэрацыі. Тое, што будуць збудаваны 4 новыя центры по кіраванню гэтымі дронамі, ну, сведчыць пра тое, што ці будуць узмоцнены атакі супраць Украіны, ці гэта ўжо рыхтуецца інфраструктура пад атаку на краіны НАТО. Прэзідэнт Зеленскі некалькі разоў папереджаў афіцыйны Менск пра то, што яны вельмі наблізились да чырвонай рысы. Мы, насамрэч, находимся в вельмі небяспечнай сітуацыі, таму што в пэўны момант по территории Беларуси может быть просто нанесены удар в отказ, и это спровокует еще большую эскалацию в регионе. Ну, фактично, это уже про то, что я и сказал, будет региональная война с усягнением новых краин. Мы ведаем с отчиненных крыніц, что зараз рыхтуецца инфраструктура на объекте Кричев. Это была закинутая база знішчальнікаў. По всей вероятности, они собираются туды заводить систему «Орешник» ракетную. Мы ведаем, что стягнуты туды уже сродки супрацьповітряної обороны. Так само в районе Осиповича рыхтуется инфраструктура под заховывание ядерных боеприпасов. Все это, мягко кажучи, не додає стабильности и в самой Беларуси, и в нашем регионе. Спадар Вадзім, а чаму гэтыя заявы былі зробленыя дакладна на сустрэчы з прадстаўніком АДКБ, бо прысягнуць на вернасць Расіі Лукашенко мог і на чарговай сустрэчы з Пуціным, размаўляючы, можа, з нейкімі прадстаўнікамі, там, не ведаю, ФСБ ці расійскага войска. Ці гэта не спроба паказаць, што тануць будзем усе разам, прыцягнуць яшчэ да гэтай вайны і іншыя краіны, іншых саюзнікаў? Казахстан, так, там, Арменія. І от у мяне у давесак пытанне да Алесевага. І пры гэтым Расія ў цэнтры гэтай структуры, хаця таму ж Казахстану Кітай бліжэй, так, таму ж там
краінам былым СНД, так, сённяшнім СНД, Турцыя, магчыма, бліжэй турэцкае войска супермоцнае, а тут у цэнтры АДКБ расійскае войска, которое, ну, так, поспехаў нейкіх не мае значных на украінскім фронце. Ну, формально ОДКБ гэта структура, якая належыць Расійскай Федэрацыі. Гэта фактычна шырма, для якой выкарыстоўвае Расійская Федэрацыя в сваіх мэтах, найперш прапагандысцкіх. Мы бачым, што гэта арганізацыя, ну, яна фактычна знаходіцца в такім аморфным полуразваленым стане, калі адзін чалец АДКБ пачынае баявыя дзеянні супраць іншого чальца АДКБ, я маю на ўвазе Кыргызстан і Узбекистан, ці, напрыклад, калі на чальцоў гэтай арганізацыі нападае іншая краіна, як на Арменію быў недавно баявыя дзеянні з Азербайджанам, і, як мы бачым, ніхто не прыходзіць на дапамогу адзін адному, то, што прапісана в гэтым статусе. Таксама я нагадаю, што баявыя дзеянні былі на тэрыторыі самой Расіі, гэта вядомы наступ украінскай арміі в Курскую область. Ну, таксама, акрамя заклапочанасці і заяў, фактычна не было дапамогі. Чамусьці на дапамогу Расійскай Федэрацыі прыехалі жаўнеры Паўночнай Кареі. А дзе былі ў гэты час жаўнеры ОДКБ, ну, вялікае пытанне. Так што гэта хутчэй такая проста профанацыя дзеля таго, каб, ну, Расія таксама могла назмываць шчокі і паказваць, што она нешта вартуе в сістэме сусветнай бяспекі. Так, ну, профанацыя, так, але вось планы Расіі канкрэтныя датычна Беларусі па размяшчэнні гэтых базаў, так, пра якія вы казалі. Трошку зменім тэму. Спадару Вадзім, таксама датычыць бяспекі. Вы ў аб'яднаным пераходным кабінеце за яе, у тым ліку, адказваеце. Новыя звесткі маем пра былую спікерку Анжаліку Мельнікову ад калегаў з «Зеркала». Яны апублікавалі інфармацыю, нібыта на яе імя ці ёй асабіста было набыта прынамсі 2 кватэры ў Менску. Перад гэтым ужо быў зліў, недазліў фотаздымкаў, которые мы, ні журналісты, ні іншыя тэхнічныя, так, нашы калегі не змаглі даказаць 100% іх аўтэнтычнасць. Для вас гэтая гісторыя з Анжалікай Мельнікавай усцяж няясная, ці ўжо вы для сябе высновы зрабілі? Відавочна, гэта гісторыя зараз всплыла, таму што рыхтуецца кампанія па выбарах в Координацыйную раду. Я нагадаю, што Координацыйная рада лічыцца в Европе прадстаўнічым органам, нягледзячы на тое, што там адносна мала людзей прымаюць удзел в этом галасаванні, ну, зразумела, што ёсць проста пагроза крымінальнага пераследу, і людзі в складаных умовах знаходяцца, як тых, якія высоўваюцца туды, і тых, хто галасуюць. Ну, але тым не менш, Координацыйная рада мае большую легітымнасць, чым Лукашэнкаўская палата. Дастаткова узгадаць, што ёсць 6 мест в парламенцкай асамблеі Рады Европы. Гэта справа Мельнікавай, она зараз узнікла, каб фактычна дыскрэдытаваць як сам выбарчы працэс, так і гэту інстытуцыю, Координацыйную раду. Таму што ніхто за час знаходжання Мельнікавай, як яны кажуць, в Беларусі, якая набывае кватэры на скрадзеныя грошы, якая ходзіць в спортзалы, але чамусьці фізічна ее там ніхто ніколі не бачыў. Ну, як Менск адносна, ну, невялікі горад, так, і я думаю, што як мінімум знайшлись бы сведкі, якія б уже вживую бы сутыкнули з Мельнікавай. Зразумела. Дзякуй вялікі за размову з намі. Вадзім Кабанчук, прадстаўнік аб'яднанага пераходнага кабінета па нацыянальнай бяспецы і абароне, быў з намі на відэасувязі. Абмяркоўвалі мы цэлы шэраг пытанняў, у тым ліку апошнія заявы Александра Лукашенка на сустрэчы са старшынём АДКБ. І да наступнай тэмы. Ці не варта ў Беларусі заблакаваць YouTube? З такім пытаннем прапагандысты пабеглі на вуліцы пасля таго, як іхныя 3 каналы СТВ, БЛТ і ОНТ былі заблакаваныя платформай. У эфіры паказалі тых, каму ўсё роўна і хто гатовы перайсці на айчынныя аналагі.
Ну тут Алеся бы паспрачаўся, ці яны пабеглі на вуліцы, бо выглядала, што гэта выйшлі. все прывезена было адным бусікам Аўтобусам. і здымачная група і нібыта рэспандэнты на вуліцах. Пры гэтым Мінінфарм ужо пагражае асіметрычнымі захадамі і поўным блакаваннем Ютуба ў Беларусі. Тым часам прапагандысты шукаюць шлях назад. Тэлеканал СТВ актывізаваў запасны канал, створаны яшчэ ў лютым. Праўда, цяпер няма там ні Азаронка, ні Пратасевіча. Бюджэтныя грошы на асваенне інтэрнэту выдзеленыя, таму нават пад пагрозай блакавання прапаганда будзе спрабаваць утрымацца на заходняй платформе, якую так заўзята крытыкуе. Што насамрэч адбылося з 3 заблакаванымі ці выдаленымі каналамі, дагэтуль няма адзінай версіі. Эксперты схіляюцца да таго, што каналы былі выдаленыя за грубае і сістэматычнае парушэнне правілаў супольнасці YouTube. Блакаванне дзіўным чынам супала з масавымі скаргамі беларусаў. Падставай для іх стаўся сюжэт у праграме Рамана Пратасевіча, дзе КДБ раскрыў асабістыя звесткі супрацоўнікаў беларускага расследавальніцкага цэнтру. Ну і з таго, што мы ўжо пабачылі на абноўлены на новы канал НТ, быў перазаліты ўвесь контент, але без вось гэтага матэрыяла Рамана Пратасевіча, дзе гэта былі асабістыя звесткі прадстаўлены. Таму, магчыма, гэта можам лічыць як такое фактычна прызнанне памылкі з боку беларускіх прапагандыстаў. Што ж адбылося насамрэч з гэтымі каналамі? Ведаеш, варта яшчэ заўважыць, што у таго ж канала АНТ ёсць і таксама дадатковыя каналы, напрыклад, каналы «Наша утро», «Наша раніца». І там трэба, канешне, адзначыць проста каласальную цікаўнасць беларускіх і замежных гледачоў да гэтых каналаў. Яны там не збіраюць нават і дзесяткаў часам праглядаў, то бок нават група, якая робіць гэтыя перадачы, хіба свой прадукт і не глядзіць. Тым часам блакіроўку каналаў прапагандыстаў пракаментавалі ў МЗС краіны. У сваім звароце прэс-сакратар ведомства назваў выдаленыя каналы, цытата, «асновай суверэнітэту», ні шмат, ні мала. Ды паабяцаў, што рэжым не пакіне блакавання без адказу. Обращает на себя внимание вопиющая тишина международных структур. Те из них, которые традиционно оперативно и громко заявляют о любых, даже самых спорных случаях ограничения свободы слова в неугодных им странах, на этот раз демонстративно хранят молчание. Это классический пример западных двойных стандартов. Права человека имеют значение лишь тогда, когда речь идет об удобном для Запада мнении. Белорусская сторона досконально изучает все обстоятельства произошедшего. Оставляем за собой право отреагировать соответствующим образом, всеми доступными средствами в рамках национального законодательства и международного права. Ну, першы раз я бачу, каб дзяржаўны МЗС, так, міністэрства каментавала справы выдалення каналу на YouTube, ну, але гэта 3 буйных прапагандысцкіх канала, таму сапраўды маштаб уражвае. Але што гэта было? Даведаемся ад нашай наступнай спікеркі Марыя Малевіч, галоўная рэдактарка Маланка Медыя, ну і вядомая экспертка у YouTube вытворчасці. Вечар добры вам, спадар Марія. Вітаю. Ну, вы ўжо зразумелі, што гэта такое адбылося з гэтымі каналамі Белта, СТВ, АНТ. Гэта выглядае вось як сістэмнае рашэнне YouTube, так? Ці некая разовая акцыя, ці як вынік вось гэтых назапашаных скаргаў і парушэнняў, пра што кажуць эксперты? Ну, па-першае, варта адзначыць, што нам не справаздачыцца ні беларуская медыасупольнасць прапагандысцкая, ні YouTube. То бок, зараз мы з вами будзем трошачкі ўсё ж такі ў плашчыні інсінуацый і інтэрпрэтацый. Са свайго вопыту, з YouTube як пляцоўкай для менавіта медыа, а не праектаў, звязаных, так скажем, з творчасцю, я працую больш за 10 год і магу сказаць, што для мяне выглядае амаль што відавочным назапашванне крытычнай масы контента, які парушае правіла ці там як заўгодна палітыкі вось гэтай пляцоўкі, гэтай платформы YouTube. Адразу 3? СТБ атрымала, фактычна мы маем сведчанне, што былі гэтыя скаргі, але адразу 3. YouTube паглядзеў заадно, вот как бы этого Змей Гарыныча, ці як? Хутчэй за ўсё, вельмі важны момант сёння, калі мы кажам пра пляцоўкі, да, і пра медыа, якія выходзяць на пляцоўкі такія як YouTube, ці TikTok, ці іншыя платформы,
перш за ўсё вельмі важна разумець, што гэта пляцоўкі, якія створаны не для медыяў, не пад медыя і не для таго, каб несці інфармацыю, выконваць усе правілы свабоды слова і іншага, а перш за ўсё для таго, каб зарабляць грошы. Гэта камерцыйныя праекты, якія, уласна, сваю функцыю выконваюць. Таму для менеджераў вось гэтых вялікай сеткі, для Ютуба, вялікай кампаніі, вельмі важна рабіць так, каб гледачы, спажывальнікі, тыя самыя людзі, на якіх, умоўна кажучы, кампанія зарабляе, і я зараз без негатыўнай канатацыі, гэта нармальна. Проект, які прыносіць прыбытак. Мы все глядзім рекламу на YouTube, думаю, это разумеюць. Вот на так нас зарабляе. Так, і не толькі так, поверьте мне, але давайте не будем раскрываць гэтыя страшныя сакрэты Ютуба. Вяртаючыся да таго, што я казала раней. YouTube хоча зарабляць грошай, а значыць не турбаваць сваіх гледачоў. Праз гэта ўзнікаюць усе гэтыя вялікія палітыкі, якія мы звычайна не чытаем ні як спажывальнікі і вельмі часта не як крэатары. І магу сказаць такі маленькі сакрэт. Вельмі часта пляцоўка YouTube звяртае ўвагу на тое, хто з'яўляецца уласнікам канала. То бок, я гэтага дакладна не ведаю, але мне падаецца, што у дадзеным выпадку менавіта гэтая сітуацыя, калі уласнікам з гэтых 3 аккаунтаў была адна і тая ж фірма, адна і тая ж асоба, адна і тая ж інстытуцыя. Не так важна зараз, хто менавіта. І калі такія сур'ёзныя абмежаванні, як выдаленне каналу, накладваецца на адзін прадукт, то вельмі вырастае імавернасць таго, што будзе накладзена і на іншыя прадукты вось гэтага уласніка. Таму, як мне бачыцца, нехта там, умоўна кажучы, Белта магла патрапіць у гэта проста як бы напасам разам са сваімі калегамі, прапагандыстамі з АМТ і СТБ. А магчыма, для іх усіх, як для ўласніка, накапілася крытычная маса з гэтых парушэнняў. І я тут згодная з тым, што вы казалі напярэдадні, адносна таго, што разгалошванне асабістых дадзеных – гэта вельмі сур'ёзнае ў вачах заходніх платформаў парушэнне. Бок гэта якраз такі тое, за што могуць забіць. Ну, цікава, што ў выніку YouTube, магчыма, такім чынам навучыць прапагандыстаў працаваць у Беларусі па заходніх стандартах. Ці магчыма, што гэтыя каналы яшчэ будуць вернуты? Так, бо мы нават, я так разумею, дакладна не можам сказаць, яны былі заблакаваны ці выдалены, таму што гэтыя каналы своеасаблівая таксама і летапіс Беларусі, так, як бы там ні было, таксама як і белсатаўскі канал, это летапіс падзей у Беларусі, таксама як любы дзяржаўны тэлеканал, так, летапіс таго, хто што сказаў і што адбылося ў нашай краіне, ну, пэўны архіў, так, і ён для беларусаў усім нам неабходны, як бы там ні было. Ці магчыма яшчэ вяртанне гэтага контенту, гэтых каналаў, на вашу думку? Чыста з тэхнічнага пункту гледжання, конечно, трэба глядзець спецыфікацыі і тыя фармулёўкі, з якімі контент быў выдалены ці там знік. Так? Пра гэта ведаюць толькі тыя, хто кіруе гэтымі каналамі, але нічога немагчымага няма, і я вам нават так вам скажу, і гэта вельмі важна памятаць, калі мы кажам пра супрацу з платформамі. Да? Платформы, як я ўжо сказала, гэта пра зараблянне грошаў, гэта не пра вось гэтыя высокія ідэалы і этычныя кодексы, якімі кіруюцца сапраўдныя журналісты, напрыклад. Да? Гэта, перш за ўсё, мусіць адпавядаць заканадаўству краіны, дзе размяшчаецца YouTube, так? Ну, перш за ўсё, гэта Злучаныя Штаты Амерыкі, і адпавядаць тым заканадаўству тых краінаў, дзе транслюецца, дзе працуе гэтая платформа. Не будзем зараз удавацца ў падрабязнасці, бо гэта досыць складаныя меры, яны залежаць там ад краіны, рэгіёна і ўсяго іншага, але гэтым усім я маю на ўвазе блакіроўку. У нас невялічкія праблемы. Марія Знікла, наша тут-экспертка. Паспрабуем восстановіць сігнал, але ты вельмі цікава, на мой погляд, назваў гэтыя каналы такой своеасаблівай летапісам Беларусі. Ну, мне цяжка пагадзіцца. Я асабіста вельмі сумаваць па адсутнасці Грішы Азарёнка
на Ютубе не буду. Але гэта гісторыя нікуды, і нават калі б яе даследаваць і рабіць за яе высновы, то ну, даследаваць гэта трэба будзе не гісторыкам, а хутчэй дактарам. Вось, а мы пакуль вернемся да нашай пытанкі. Я нагадаю, што мы сёння пытаемся, да, хутенька, мы сёння пытаемся у вас пра гэтую гісторыю, пра працяг серыялу з Анжалікай Мельнікавай і яе знікненнем, і задалі пытанне, хто ўсё ж такі Анжаліка Мельнікава, ахвяра, агентка спецслужбаў, ці, можа, вы яшчэ не разабраліся. І вось на гэты момант 44%, амаль палова нашых гледачоў, якія прынялі ўдзел у галасаванні, лічаць, што ўсё ж такі Анжаліка Мельнікава была першапачаткова агенткай беларускіх спецслужбаў, і вось, і што гэта была спланаваная нейкая гульня ў даўгую. Але пры гэтым больш за чвэрць таксама яшчэ не можа вызначыцца з гэтым пытаннем. Марыя, вяртаемся, радыя, што вы зноў з намі. Так, ну і мы скончылі на тым, ці магчымае вяртанне гэтых каналаў, так, разбан гэтых каналаў. Как не разводят турысы на колесах, якія відавочна зніклі медіа ў межах інтэрнэту, магу сказаць, што так, гэта магчыма. Гэта цалкам імаверна, перш за ўсё таму, што мы не ведаем, хто і як прымаў рашэнне пра блакіроўку, знікнення ці там шэдоу-бан, не шэдоу-бан, гэта канкрэтны бан. Чаму? Таму што калі гэта штучны інтэлект, то зараз вельмі імаверна, што менеджеры Ютуба гэтых 3 згаданых каналаў дамагаюцца жывога званка з прадстаўнікамі Ютуба і дамаўляюцца, што яны могуць зрабіць, каб вярнуць гэтыя дадзены, вярнуць гэтыя каналы. Таму гэта цалкам імаверна, выбіраліся людзі і не з такога. Я зараз скажу, канешне, пра людзей у сэнсе больш шырокім, да, контент-крэйтары з Ютубу, але у дадзеным выпадку Ютуб гэта не палітычная платформа. Бок яны не выступаюць ні за які бок, да, ні за наш, ні за іх. Таму цалкам вераемна, што каналы могуць вярнуцца, калі будуць знятыя, выдаленыя ці папраўленыя ўсе хібы, якія былі. Так, ну вы кажаце, менеджер звязваецца, но пакуль што публічна звязваецца са светам і, відаць, з кіраўніцтвам Ютуба беларускае міністэрства замежных справаў і абяцае крокі ў адказ. Але прапагандысты пры гэтым, крэйтары дзяржаўныя YouTube, яны даюць заднюю. Вось СТБ пачало публікаваць контент на запасным канале, таксама бачым, у НТ вяртаецца. Не звярнуў я яшчэ увагу на Белту. Як, на ваш погляд, будзе дзейнічаць прапаганда далей? Вось будзе спрабаваць вярнуцца на YouTube, або пачне, наадварот, сістэмна пераязджаць у нейкія альтэрнатыўныя платформы? Ці рване відео Бел. Да, і на агул, ці тут для беларускай прапаганды могуць быць альтэрнатыўныя платформы? Гэтае пытанне, якое мы мусім задаць не толькі ў адрас беларускай прапаганды, а ў свой таксама. Я маю на ўвазе зараз усе незалежныя медыа, бо я, напрыклад, прадстаўляю Маланка медыа, гэта буйное выданне, якое існуе перш за ўсё ў Ютубе, хоць ёсць і на Спутніку. Але што гэта значыць? Гэта значыць, што сёння мы сутыкнуліся з той сітуацыяй, калі нешта адбываецца з Ютубам, мы усе разам губляем вялікую колькасць нашых спажыўцоў, наших гледачоў, тых, для каго мы працуем. Безумоўна, мы все уже освоили такие популярные соцсетки, як TikTok, як Threads, але, все мы разумеем, что гэта не тое. Зараз фактычна у свеце не існуе, акрамя Білі-Білі, кітайскага аналага, не існуе нейкіх замяняльнікаў Ютубу. Да? Таму вельмі слушная думка запускаць спутнікі ці там іншыя рэчы, якія могуць дагрукацца да гледачоў, так скажем, аналагавымі нейкімі метадамі, да? Але я разумею, наколькі гэта дорага, складана і непроста, і зноў жа для гледачоў у тым ліку. Але сёння фактычна, калі мы згадаем вось гэтую спробу заблакаваць TikTok, вельмі папулярная сацыяльная сетка у ЗША, то тады самым папулярным прыкладаннем у ЗША стала кітайскае прыкладанне Сяохоншу, маленькая чырвоная кніжачка. Таму што людзі шукалі сабе нейкі спробу знайсці платформу, якая заменіць тое, што яны любяць. Таму зараз на месцы ўсіх, і думаю, у тым ліку так будуць дзейнічаць беларускія прапагандысты, калі раптоўна з Ютубам нешта стане ў глобальным сэнсе, то усе будуць кіравацца за гледачамі, за спажыўцамі. Дзе будзе попыт, туды усе і прыйдуць.
Ці будзе гэта там нейкі макс беларускага разліву, не думаю, тому што там няма крытычнай масы спажыўцоў, таксама як і не паказваюць поспехаў нават платформы, якія максімальна дружелюбныя да максімальна спрыяльныя для прапагандысцкага контенту, такія як ВКонтакте ці Аднакласнікі. Перш за ўсё, што там аўдыторыя старэе. І гэта не зусім тыя людзі, да якіх, да розуму якіх хочуць дагрукацца. Мінінфарм так ужо пагражае асіметрычнымі мерамі. Наколькі вось мушу задаць гэтае пытанне. Все-таки, думаеце, улады разглядаюць гэтае пытанне блакавання Ютуба ў Беларусі? Ну вось па рэакцыям прапагандыстаў цяпер на сёння я бы так не сказаў. Ці хаця б запаволенне яго, як у Расіі. Як вы лічыце? Ну, пачнем з таго, што калі б яны маглі гэта зрабіць, да, то, напэўна, яны б гэта зрабілі. І не ўкладаліся, бо я адзначу, што апошнія часы вельмі, так скажем, вырас узровень таго, як выглядаў YouTube у прапагандыстаў. Яны рэальна шмат чаму навучыліся ад нас. Яны рабілі добрыя вокладкі, яны падбіралі загалоўкі, то бок яны вучыліся быць людзьмі. Наколькі гэта паспяхова, гэта ўжо іншае пытанне, але калі б, канешне, безумоўна, дзяржава, якая аддае так шмат для таго, каб падтрымліваць прапаганду, рэсурс у іх як бы ёсць на тое, каб адмовіцца ад усіх гэтых высілкаў і прабачыць сабе усе гэтыя грошы выкінутыя на вецер, калі мы уявім, што блакуюць YouTube. Але гэта не такое простае тэхнічнае пытанне. Нават у Расіі, дзе афіцыйна YouTube перамаглі, ўсё роўна людзі маюць да яго доступ, усё роўна знаходзяць варыянты, VPN і сродкі для таго, каб з гэтым знаёміцца. Шмат ужо экспертаў, куды больш абазнаных у тэхнічных нюансах, чым я, казалі пра тое, што вось гэты прыклад, напрыклад, таго ж Китая, які нам прывозіць, вялікая кітайская сцяна, вялікі фаервол, які не пускае ні туды, ні абратна людзей і інфармацыю, можа ўзнікнуць толькі ў тым выпадку, калі, па-першае, гэта перабудавана цалкам сістэма, вось з гэтым чароўным рубільнікам, які дае табе магчымасць адключыць нешта, і, па-другое, трэба мець сваю інфраструктуру. Мы бачым, што пры ўсіх высілках, пры ўсіх спробах беларуская прапаганда, маючы ўсе магчымасці, не змагла заняць нішу, якую вымушаны былі пакінуць беларускія незалежныя медыа. Тут я перш за ўсё кажу пра працу на зямлі, пра рэпартажы знутры Беларусі, пра паказанне таго, што адбываецца сёння. У іх нават гэтага няма ў добрай якасці. Марія, то я можна вас пераб'ю? Выбачаюся, пераб'ю, каб уласна задаць пытанне, бо вы ўжо так перайшлі трошку на іншую тэму. Ці глядзяць беларусы прапаганду, в прынцыпе, ў Ютубе, так? Ці ёсць на яе попыт у беларускім Ютубе, бо паводле праглядаў я паглядзеў, ну так быць сціпным калі, ну не больш, як мінімум, за Белсат і не больш, дакладна, за Маланку глядзяць, ну, паводле праглядаў. Пад ролікамі у СТБ, АНТ і у той жа Белты, ну толькі калі там не унікальнае відэа ў Лукашенка, вот у іх упершыню яны запісалі так і выдалі на ўвесь свет гэта там з каровамі, так, слушна. То бок, гэта значыць, што беларуская прапаганда яшчэ не навучылася так добра працаваць па гэтых стандартах? Ці тое, што попыту няма у беларускім Ютубе на беларускую прапаганду менавіта, афіцыйную? Ну, вельмі важна разумець, што калі чалавек нешта глядзіць, то ён ніколі не кажа, пайду-ка я пагляджу прапаганду. Даўно я нешта прапаганды не глядзеў. Не, так не працуе, гэта абсурд. А людзі шукаюць ту інфармацыю, якая іх цікавіць. Таму, калі, напрыклад, умоўны СТБ паказвае, што адбылося ў Драгічыне пасля урагана, людзі будуць глядзець гэта не таму, што гэта СТБ, прапаганда, дзяржканал, не, таму, што ім цікава, што там адбываецца. І вось у гэтага канкрэтнага канала ёсць рэсурс гэта паказаць. Тое, што я згадала вышэй,
на жаль, можа і на шчасце, факт, просто медыцынскі факт, што цэнзура і вось гэта страх паказаць нешта не тое, каб раптоўна не стаць нячэсным, так у маім юнацтве называлі незалежныя медыа, дык вось, каб раптоўна не патрапіць пад рэпрэсію, у тым ліку, прапагандысты вельмі баяцца здымаць што-кольвек. Калі паглядзець на іх рэпартажы, нават самыя нявінныя, то яны вылізаныя не ў сэнсе якасці, а ў сэнсе ідэалагічным, зместавым, да такой ступені, што гэта проста губляе сэнс. Вось і весь адказ. Калі б яны рабілі якасны прадукт з Беларусі, знутры Беларусі, такі, які б беларусам было цікава глядзець, і ён адказваў на іх пытанні і запыт, то нам, на жаль, як бы ніяк не атрымалася б з імі канкураваць напоўніцу, бо яны на зямлі, а мы пераважна ў эміграцыі. Так, і это ж алгарытмы інакш нават нам стоит ставіць абмежаванні ў распаўсюдзе нашых відэа, у адрозненні ад тых, хто гэта робіць з Беларусі. Дзякуй вялікі за размову. Марія Малевіч, это надзвычай цікавая тэма, я ўпэўнены. Я думаю, і наша аўдыторыя лайкае вам. Дзякуй вялікі, але мусім крочыць далей, бо... Я толькі зазначу, што так, трэба прызнаць, што беларуская прапаганда мае такі-сякі поспехі ў Ютубе, але калі паглядзець на геаграфію, яны вельмі добра таргетуюцца на расійскую аўдыторыю. Яны працуюць вельмі шмат, дарэчы, на расійскую аўдыторыю. І вельмі цікава, што сказала Марыя. Я для сябе падумаў, што дажылі мы да таго часу, калі публіка ВК ўжо старая. Так, пераходзім далей. Далей ідзем да нашай любімай рубрыкі «Жыцця рэгіёнаў». Гэтую рубрыку мы робім супольна з выданнем БГ-медыа. І сёння ў цэнтры нашай увагі гісторыя з Вілейкі. Мясцовая жыхарка Наталля атрымала ультыматум ад адміністрацыі інтэрнату выселіць свайго сабаку за 10 дзён. 2 гады таму жанчына афіцыйна зарэгістравала сабаку пад гэтым адрасам. Увесь час падатак за гадаванца спраўна налічваўся, а прэтэнзіяў ад суседзяў і камунальнікаў не было. Пры гэтым закон аб адказным абыходжанні з жывёлінамі цалкам на баку Наталлі. У міністэрстве ЖКГ пацвярджаюць, утрымліваць жывёлу ў інтэрнатах можна, а мясцовыя правілы не могуць супярэчыць рэспубліканскім нормам. Цяпер жанчына рыхтуецца адстойваць свае законныя правы ў вышэйшых інстанцыях. Векавыя дрэвы, цішыня і магутны біт. Белавежская пушча рыхтуецца прыняць нетыповых гасцей. 18 красавіка ў сядзібе каляднага дзеда плануюць правесці маштабны тэхна-рэйв. Соцсеткі ўжо кіпяць ад спрэчак. Сотні каментараў абураныя, маўляў, гучная музыка і святло напаглохаюць зуброў і птушак. Скептыкі ўпэўненыя, у пагоні за прыбыткам улады ігнаруюць спакой дзікай фаўны, прыводзячы ў прыклад еўрапейскія паркі, якія закрываюць на ноч нават для шпацыраў. Абаронцы вечарыны нагадваюць, сядзіба каляднага дзеда – гэта турыстычны аб'ект за 8 кіламетраў ад вальераў з жывёлінамі. Асаблівай пікантнасці гісторыі дадае хэдлайнер рэйву. Гэта унук легендарнага Уладзіміра Мулявіна. Праз дзесяцігоддзі спадкаемца музычнай дынастыі вяртаецца ў гэтыя лясы, каб напоўніць іх, што праўда, зусім іншымі рытмамі. Своеасаблівы працяг жыцця беларусаў у рэгіёнах, бо цяпер у нашы часы Варшава, Вільня, Берлін, таксама рэгіёны, дзе жывуць беларусы. Ну і беларуская культура за мяжой усё больш заўважная, ды захапляе еўрапейскую публіку. Жаночы хор спевы зрабіў сапраўдны фурор на польскім тэлеканале ТВН. Калектыў выступіў у папулярным шоу «Мам Талент», дзе старажытная беларуская музыка літаральна зачаравала польскую публіку і строгае журы. Давайте паслухаем і развітваемся. На гэтым все. Ставім кропку ў нашым эфіры. Дзякуй вялікі вам за ўвагу, за вашыя лайкі і каментары. Заставайцеся з Белсатам. Пакуль.